Вітаю вас, сябры. Прыйшоў час мяняць вадкасць гідроўзмацняльніка рулявога кола на аўтамабілі Volvo XC60 10-го года выпуску. У ютубе шмат відэа па замену дадзенай працы, але ж я хачу зняць свой ролик на сваёй машыне. Итак, пачынаем. Купіў арыгінальную вадкасць Volvo, 2 каністры па літру у кожнай, 1,5 літру з якіх пойдзе на прамыванне сістэмы і замяшчэнне старой вадкасці метадам выцяснення. Таксама купіў вялікі шпрыц з празрыстым шлангам і універсальны ачышчальнік тармазоў для прамывання бачка гурк. Адзінае, што мяне збянтэжыла, гэта падазроныя налепкі на каністрах, па тыпу арыгінальная вадкасць Volvo гурк з нумарам. Но як-то яна падазрона нероўна прылеплена і так лёгка адклейваецца, хоць і крышачкі цэлыя былі на каністрах, ды ў запячатаных поліэтыленавых пакетах. Паглядзім, што адбудзецца. Першай справай адкручваю абодва кола спераду, каб лёгка адпампоўваць вадкасць шляхам скруту рулявога кола улева і ўправа. Вось як бачыце, з левага боку можна заўважыць пашкоджаную вокладку, куды раней попадала вільгаць на пашкоджаны провод гурк. Я пра гэта здымаў відэа раней. Затым здымаем стапары, адлучаем фішачку правай фары і дамантуем яе ў старонку, каб быў вольны доступ з усіх бакоў да бачка гурк. Адкручваем крышачку бачка і вялікім шпрыцом адпампоўваем вадкасць для наступнага дэмантажу пустога бачка гурк. Старую вадкасць зліваю ў загадзя падрыхтаваную бутэльку. Як бачыце, вадкасць цёмна-жоўтага колеру. І каб нічога не загадзіць, лажу анучу вакол бачка і пад бачком. Каб зняць самазаціскны хамут, узяў звычайныя абцугі з выпіленымі па краям канаўкамі для зручнасці зняцця такіх хомутоў. Гэты хамут павернуты ў нязручны бок, таму не адразу атрымалася яго зачапіць. Праз пару хвілін хамут здаўся. Гэта ў нас быў шланг падачы ў помпу гурк. Затым дэмантуем шланг абраткі. Ён у нас на хутказ'ёме, які здымаецца, калі націснуць на кнопачку. Толькі вельмі асцярожна, каб не зламаць пластыкавы штуцар. Затым ачышчальнікам тармазоў прамываю ўнутры бачок ад гразі і так некалькі разоў.
На белых перчатках бачны маленькія парушынкі, якія змыліся ачышчальнікам. Яшчэ раз прамываю бачок, а затым добра сушу яго. Вось, бачна, як дно бачка і сценкі добра адмыліся. Затым глушу штуцер абраткі бачка вось такім коркам, дадаткова абматаўшы яго ізаляцыйнай стужкай. Потым зразумеў, што гэта не спатрэбілася, таму што корак сядзеў моцна на штуцеры. Вяртаем на месца чысты і сухі бачок, чапляем да яго шланг падачы і чапляю на месца самазаціскны хабут і адкручваю крышачку. Крыху даўжэй прыйшлося апранаць хамут, таму што і перчаткі апынуліся слізкія, і абцугі. У бачок вырашыў уставіць адрэзаную ад бутэлькі гарлавіну і таксама абматаць яе ізаляцыйнай стужкай. Заліваю першую літровую вадкасць у адрэзаную бутэльку. А мой памочнік, асістэнт, на заведзенай машыне круціць рулявое кола то ў адзін бок, то ў другі. Тым самым выцісняе старую вадкасць новай, папярэдне ўключыўшы запальванне. А я ў гэты момант падліваю новую вадкасць. Праз абратку выцякае старая цёмная вадкасць у бутэльку. Першая бутэлька скончылася, адчыняю другую. Праз некаторыя хвіліны бачна, як вадкасць з абраткай мяняе колер з цёмную на светла-зялёную, новую. Пакінуў каністры грам 400, каб даліць у бачок потым. І ўбіраю са штуцера корку з ізаляцыйнай стужкай. Вяртаю абратку на месца і зноў працягваем прапампоўваць сістэму гурк. Затым робім паузу, каб вадкасць усталявалася ў сістэме, і пачынаю займацца іншай справай. Калі дэмантыраваў фару, заўважыў на патрубках кандыцыянера алейныя плямы. І таксама на гофры пластыкавай, якая ідзе да фары. Вырашыў разабраць гофру ды паглядзець цэласнасць правадоў. Усё працёр, прасушыў і сабраў усё, як было дагэтуль. Прамыў ад гразі і астатнія патрубкі ад алейных плям. За гэтыя хвіліны ўсё ўсталявалася ў сістэме гурк, таму на заведзенай машыне працягваем прапампоўваць вадкасць па 5 разоў у кожны бок з невялікім затрыманнем рулявога кола на 3 секунды. Гэта робіцца, каб выпусціць трапіўшае паветра ў сістэму, пакуль не пройдуць бурбалкі. Пацёкаў пад бачком няма, так як і бурбалак.
Доливаем до узровню вадкость. И закручиваем обидва кола. Ну а теперь едем кататься.